У нас з Артёмам ёсць свая традыцыя. У кагосьці перад Новым годам лазня, а ў нас кніжны магазин. Кожны снежань мы знаходзім дзень і ідзем выбіраць кнігі. Паглядзець, памацаць, палюбавацца і абавязкова нешта забраць з сабой. У адзін з суботніх дзён мы паехалі ў кніжны магазин у цэнтры Мінска. Па дарозе Масква, кінатэатр з зламанай шыльдай. Гэтыя дробязі кідаюцца ў вочы, калі ідзеш пешшу. У кніжным я адразу падышла да стэнда з беларускай літаратурай. Тут шмат перакладаў на рускую мову, але і на беларускай і вельмі прыстойны выбар. Прайсці міма некаторых вокладак проста немагчыма. Але мяне літаральна спыніла кніга «Калоссе пад серпом тваім». Гэты чэрап на вокладцы, ён настолькі выбіваецца з звыклага ўяўлення пра беларускую класіку, што я доўга проста стаяла і глядзела на яго. Асобны сюрпрыз – краіна вырабу кнігі Кітай. Тут узнікла пытанне, як вам такі дызайн для такога твора? Побач, дарэчы, ляжала кніга «Замак Альшанскі» з той жа серыі, але я нават не адразу звярнула на яго ўвагу. Як добра, што побач для душы ляжала зусім іншая кніга «Пан Тадэуш». Багатая, прыгожая, святочная, такую, якую хочацца не проста чытаць, а мець дома. Потым я доўга разглядала падарожныя выданні пра Беларусь. Мы любім ездзіць і па Мінску, і па краіне, таму такія кнігі заўсёды цікавыя. З'явілася шмат сучасных карт, тыпаграфскія, складаныя, якія спачатку выглядаюць як кніжка, а потым раптам раскрываюцца у паўнавартасную мапу. Я адну такую нават купіла пра ежу. Асобна мне спадабалася кніга пра зялёны Мінск і выданне з назвай «Лепшыя аўтарскія легенды». Гэта ўжо сучасны фармат, але зроблены з густам. І яшчэ адна кніга, якая мяне вельмі ўразіла, выданне пра дубы помнікі, вялікая, прыгожая, з гістарычным і культурным кантэкстам. Унутры QR-коды, якія вядуць на кароткія відэа на Ютубе. Я нават паспрабавала перайсці па адным з іх. Гэта невялічкі ролік, дзе расказваецца пра канкрэтнае дрэва і месца, дзе яна растуць. У кніжным мы, вядома ж, купілі адзін аднаму падарункі. І пасля Артём завёў мяне ў кавярню, побач з магазинам. Я сяжу, гартаю свае пакупкі і разумею, кнігі – гэта сапраўды адно з самых вялікіх багаццяў. Далей у гэтым выпуску вы ўбачыце маю асабістую ўстаўку пра кнігу, якую я нядаўна прачытала па-англійску «Little Woman». Мае ўражанні. А зараз я хачу падзяліцца сваімі думкамі, меркаваннямі наконт той кнігі, якую я вам паказвала ўжо, што я яе пачала чытаць на англійскай мове. Так, я яе практычна скончыла. Мне 10 староначак засталося. Ведаеце, апынулася так, што арыгінальная кніга па сюжэту вельмі адрозніваецца ад арыгінала.
Так, зараз будуць маленькія спойлеры, але выбачце, калі ласка, ці не глядзіце гэтыя спойлеры, што я зараз распавяду. Трошачкі сюжэта. 4 дзяўчынкі, галоўных персанажаў, і яны тут распавядаецца пра іх жыццё. Так адбываецца, што адна з іх захварэла, але потым яна выздаравела. Не памятаю. Ну дык вось. А у арыгінале, які я прачытала, дачытваю, адбываецца так, што яна памірае. Вось гэта для мяне быў шок у шоцы. Я спачатку вырашыла, што я нешта не так разумею на англійскай мове. Я полезла ў пераклад, у перакладчык, так, каб, сэнс улавіць. Магчыма, нешта так я не так разумею там. Але не. І я полезла, зараз куды ўсе лазяць, у чат GPT, і пачала ў яго пытаць, як гэта магчыма. Я памятаю, як усё добра, і там нічога такога не атрымалася. І яшчэ і іншы спойлер прачытала, але тут засталося некалькі староначак. Адбываецца, што на рускую мову не перакладвалі арыгінал, а адаптавалі. Для Савецкага Саюзу, у тым ліку, кніга адаптавалася. І так ж, як вырашылі, што гэта дзіцячая літаратура, то адаптацыя так зроблена, што там добрая канцоўка, яна астаецца жыва, так, трошкі проста слабейшая стае. І там яшчэ ёсць любоўная лінія, романтычная, якая такі хэпі-энд я чытала ў кнігі. А тут хэпі-энда няма. Гэтай любоўнай лініі, гэта ўжо другі спойлер, я вам расказваю. Другой спойлер я вам распавядаю. Тут няма гэтай любоўнай лініі. Там зусім інакш іншая сястра заканчвае вось гэтую кнігу. Не ведаю, раз'юшчанасць так, але я нейку даже злобу маю на тое, што я чытала кнігу, якой на самой справе яе не існуе. То есть аўтар такі сэнс не закладаў. Дзіцячую ці не дзіцячую літаратуру я напісала. Так вось, трэба і падумаць, з'яўляецца ли яна дзіцячай или не. Такі фінал, гэта больш такі дарослы, ён пра жыццё. То есть кніга атрымліваецца не такая лёгкая і не такая калядная, як я яе ўяўляла, так, у яе сэнс надта глыбей, ён шырэйшы. А яшчэ факт быў цікавы, што гэта ж не проста так яна напісала, што гэтая дзяўчынка памірае, бо ў яе ў сям'і так атрымалася, што яе сястра пасля хваробы, пасля скарлатыны памерла. І вось у яе памяць яна гэта зрабіла. Так, калі вось глядзіш анімэ нейкае или коміксы, які чытаеш, і ведаеш, што там ёсць альтэрнатыўныя канцоўкі, ты гэта ведаеш, і ты мэтанакіравана іх шукаеш і глядзіш. Калі тебе спадабалася, там ты глядзіш вось так, пачытаць можна. Всё. А калі ты нават не ведаў, што гэта не кніга, не пераклад, што гэта адаптацыя, можна ж было напісаць адаптацыя. Разумею, калі б яны напісалі, што гэта адаптацыя, усе такія, на чорай нам адаптацыю чытаць, давайте адшукаем арыгінал. Вось, бо, мне здаецца, у меня раней не было такога ўзроўня, каб я чытала на англійскам і ў арыгінале, а зараз я разумею, што, магчыма, усе тыя кнігі, што я прачытала, яны не з'яўляюцца тымі, якімі яны прыдуманы аўтарам, і трэба іх перачытаць, трэба паглядзець, які дакладна там сэнс укладаецца, што гэта практыка традыцыйная, што ў Савецкім Саюзе так і рабілі пераклады, яны не пераклады рабілі, яны рабілі адаптацыю. І нават у познесавецкім перыядзе, то есть 90-е, 95-е гады, нават кнігі з'яўляліся на рускам языке, на рускай мове, на рускам, як адаптацыя. Нечакана для сябе гэта адкрыла. А гэта я толькі адну кнігу прачытала. Што будзе, калі я іншыя кнігі пачну чытаць?
Пішыце ў каментарах, ці ведалі вы гэта, што нашыя кнігі гэта не зусім пераклады, гэта адаптацыі. І магчыма, вы ведаеце некаторыя прыклады, якія ў вас у жыцці так атрымаліся, вы пазналі, што вось на самой справе кніга адрозніваецца. Пішыце, буду чытаць, мне цікава. Паглядзім, колькі такіх кніг у нас атрымаецца. А напрыканцы дня мы зноў вяртаемся ў кніжны магазин, але ўжо ўвечары. Я выбіраю календары на 2026 год і вельмі хацела знайсці нешта нацыянальнае, беларускае. І гляджу, што ў нас з'явілася з календарнай прадукцыі і з задавальненнем гартаю гэтыя выданні. Потым невялікая прагулка каля дома, новыя светлавыя дрэвы, якія з'явіліся ў нашым раёне. Яны адразу прыцягнулі маю ўвагу. Але як высветлілася пазней, гэта было яшчэ не ўсё. Праз некалькі дзён да іх дабавілася яшчэ адна ёлка. Пра яе ўжо ў наступным выпуску. Вечаровы шпацыр, і мы вось такое знайшлі побач свайго дому. Такія два дрэўца паставілі ў парку. Незвычайна. Такі туман, і мы сярод туману бачылі такія яскравыя рэчы. І пашлі як матылькі сюды. На гэтым усё. Дзякуй, што глядзіце гэтае відэа, што знаходзіце на іх час і застаецеся побач. Для мяне гэты праект вельмі асабісты. Мне сапраўды важна ведаць, што ён знаходзіць водгук. Дзякуй вам вялікі і да сустрэчы ў наступным влозе.